Голас вясны. Калі я быў малы, Тата часта ў канцы зімы казаў: « Пойдзем, сынок, на двор, пакажу табе вясновыя слёзкі. Адкуль тыя слёзкі возьмуцца? Дзівіўся я. Мароз на шыбах вунь якія ўзоры размаляваў. І ўсё адно вясна ўжо радаснымі слёзкамі умываецца. Зірні сюды. Мы станавіліся пад застрэшак. Угрывала сонца з вострых ледзяшоў, што звісалі са стрэх. Адна за другой зрываліся празрыстыя кроплі. Яны выбівалі ў снезе круглыя роўныя ямкі. Кабуль, кабуль, усміхалася радасна вясна. І жэўжыкі вераб'і навыперадкі стараліся пакупацца ў першай вясновай вадзе. Натапырвалі пер'е, яршыліся, аж пырскі разляталіся ад заядлых купальшчыкаў, а мы з бацькам ішлі далей за хату, дзе пачынаўся лес, і на прыгорку каля высокіх сосен знаходзілі першыя жоўценькія кветачкі. Бач, падбела з'явіліся. Вось яны, першыя кветкі вясны, тлумачыў мне бацька. Дзе зацішна і сонечна, там і шукай іх. На прыжэлым паталым снезе поўзалі нейкія чырвоныя жучкі і даўганосыя камарыкі. Бацька казаў, што ўсе яны пачулі голас вясны. Прыслухайся добра, ты таксама той голас пачуеш, гаварыў бацька. І я прыслухаваўся. Ціха шумелі сосны. Са зламанай галіны бярозы адна за другой сцякалі на зямлю светлыя часцюткія кропелькі. Стукаў кару дрэва дзяцел, не так, як зімой, а часцей. Пэўна ж, прыгаладаўся за зіму небарака. Упершыню пасля зімы спявалі сініцы, і нават у поўдзень у мурашніку яшчэ напаўсонныя мурашкі пачыналі варушыць вусікамі, быццам абнюхвалі халаднаватыя, але з адметнымі вясновымі пахамі паветра. І цяпер, як трохі вышэй пачне хадзіць сонца, а прамяні яго стануць цяплейшымі, я, як некалі мне бацька, кажу свайму Сашку: апранайся, сын, пойдзем слухаць голас вясны.